Вітаю, даражэнькія! Сёння я хочу распавесці вам гісторыю аб тым, якімі пакручастымі шляхамі можа прыходзіць да нас разуменне, што ж на самой справе знаходзіцца ў нашым архіве. Якое значэнне маюць людзі і абставіны на нашых фотаздымках. Пачалося ўсё нечакана. Мне чамусьці захацелася пачытаць біяграфію Якуба Коласа. Ну, здараецца, правда? Чытаю я, што пасля таго, як наш класік атрымаў забарону на прафесію, і да таго, як ён патрапіў на 3 гады ў мінскі замак, Якуб Колас меў незвычайную падпрацоўку. Ён настаўнічаў у нелегальнай, прыватнай беларускамоўнай школе. Ого, думаю, хто гэта такое арганізаваў? Чытаю далей. Апынулася, што арганізавала яе ў сваёй сядзібе Сані, спадарня на імя Тэрэза Гардзялкоўская. Іду чытаць пра яе. Думаю, прозвішча нейкае знаёмае, трэба ўдакладніць. Высвятляецца, што была гэта такая вельмі актыўная жанчына. Яна перакладала з польскай на беларускую мову, друкавала гэта ўсё ў нашай ніве, падтрымлівала тую нашу ніву, спансавала, вось школу адчыніла, гэтак далей. Малайчына. І было ў ёй 3 дзяцей. Старэйшага сына звалі Альгерд. Я такая: о, Альгерд Гардзялкоўскі, ну, канешне, вось жа ён на руінах палаца Прозараў са сваёй жонкай Вандай. Палац гэты яны толькі што купілі, каб яго адрамантаваць. Прычым купіць яго было складана, таму што асобам польскага паходжання ў расійскай імперыі нельга было купляць землі на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Такі дыскрымінацыйны закон з'явіўся пасля паўстання 1863 года, каб замяніць нашу тутэйшую шляхту на шляхту з іншых куткоў расійскай імперыі. Хто лічыўся асобамі польскага паходжання, не зусім зразумела, але хутчэй за ўсё гэта былі проста ці каталікі, ці зноў-такі польскамоўныя. Да? Гэта, як зараз вось у Беларусі, да? Большасць рускамоўная і праваслаўная, але рускімі не лічыцца. Вось, падаецца, і так наша шляхта таго часу, канешне, звалася палякамі, але багата хто з іх былі сапраўднай тутэйшай мясцовай беларускам накіраванай беларускай шляхтай і працавала менавіта на нашу справу, на нашу краіну, на нашу зямлю. Таму мне вельмі спадабалася гэтая пара, якая купіла цудоўны ампірны палац, абсолютна занядбаны, і вырашыла яго адрамантаваць. Ці атрымалася ў іх? Ну, не. Пасля 1919 года яны былі вымушаны ўсе з'ехаць у Польшу. Там яны пахаваныя, Тэрэза Гардзялкоўская пахаваная на Павонсках, на знакамітым варшаўскім, на знакамітых варшаўскіх могілках. А палац застаўся руйнай і зараз знаходзіцца на тэрыторыі Чарнобыльскага радыяцыйнага запаведніка. Што тут скажаш? І вось толькі гэтыя здымкі, то, які я паказала, яшчэ некаторыя, некалькіх штук, яны засталіся такой памяццю аб тых планах і марах 100 гадоў даўніны. Але я думаю, што праца Гардзялкоўскіх не была марнай. Мы маем нашу незалежную Беларусь. Маем сваю мову і культуру, маем сваю гісторыю. Багата руін яшчэ чакаюць рамонту на нашых землях. Ну, будзем працаваць, каб наша будучыня была лепей за нашу мінуўшчыну.